Усё бліжэй да Гаагі міжнародная платформа прыцягнення вінаватых да адказнасці для Беларусі перадала ў канцылярыю пракурора міжнароднага крымінальнага суда доказы і юрыдычны аналіз матэрыялаў злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Віталь Бабін. Вітаю спадарства, сёння ў выданні. Рэжым выпусціў Паліну Шарэнду Панасюк, бо вельмі хоча перамоваў з еўразвязам, цвердзіць палітык Зянон Пазняк. Не трэба зараз спыняць санкцыйны ціск. Я лічу, што трэба дамагчыся спачатку вызвалення ўсіх палітвязняў, усіх да аднаго. Пік захворванняў на грып. Што рабіць, каб найхутчэй ачуняць? Парацетамол, обильное питье, полупостельный режим и больше ничего не надо. Краіны Балтыі адлучыліся ад энергетычнага кола Беларусі і Расіі. Ці адаб'ецца гэта на айчыннай энергетыцы? Ставится под сомнение дальнейшее функционирование белорусской АЭС. Лукашенко, вызваляючы палітвязняў, дасылае сігналы захаду, перакананы Зянон Пазняк. Палітык мяркуе, што эканамічныя санкцыі не могуць пераадолець праблемы рэпрэсіяў, а таму іх трэба здымаць узамен на выратаванне людзей. Але ёсць і дыаметральна іншы погляд. Узурпатар вымушаны выпускаць беларусаў з турмаў, а санкцыі трэба толькі ўзмацняць. Вітаў Ціўчык. Пекла скончылася. Пасля 4 гадоў і 1 месяца. У чацвер у Вільні сустрэлі вольную Паліну Шарэнду Панасюк. У першых жа словах яна згадала пра тых, хто застаецца па той бок кратаў. Я вельмі прашу не забывацца да гэтых людзей і ўсе сілы аддаваць на тое, каб іх вызваліць. Жанчыне тройчы працягвалі зняволенне, утрымліваючы ва ўмовах катавання. Ейнае вызваленне можна ўспрымаць як сігнал еўрапейскаму звязу пра гатовасць да перамоваў, перакананы палітык Зянон Пазняк. І гэты знак трэба прыняць, таму што галоўнае вызваліць людзей ад смерці, ад страты здароўя. Яны не вязні, яны палонныя, яны закладнікі, а рэжым ёсць тэрарызм. Значыць, з тэрарыстамі трэба уступаць у перамовы. Ніякія законы там не дзейнічаюць. На думку палітолага Валера Карбалевіча, сігналы гэтыя скіраваныя не толькі для замежжа. Сацыялагічныя апытанні паказваюць, што нават прыхільнікі Лукашэнкі хацелі б, скажем так, больш мяккага стаўлення да палітычных апанентаў. Ну і другі адресат – гэта Захад. Гэта спроба пачаць некія, калі не перамовы, то некі дыялог. Разам з тым, Паліна Шарэнда Панасюк не была вызваленая датэрмінова. Паводле справаздачы праваабарончага цэнтру «Вясна», у студзені рэжым выпусціў некалькі дзясяткаў палітвязняў, у тым ліку 31 асобу ў парадку так званага памілавання. У той самы час толькі за студзень праваабаронцы зафіксавалі 506 выпадкаў палітычна матываваных рэпрэсіяў, якія вынікалі як з адміністратыўнага, так і з крымінальнага пераследу. Гандаль людзьмі, ён адпускае некаторых палонных, патрабуючы ад захада зняццё санкцый перш за ўсё на калійныя угнаенні. Гэта дакладная інфармацыя, я гэта ведаю ад еўрапейскіх чыноўнікаў. Наймацнейшыя санкцыі былі ўведзеныя за пасадку самалёта РНР, міграцыйны крызіс і суўдзел рэжыму ў вайне супраць Украіны. Абмежаванне не звязанае наўпрост з палітвязнямі і, на думку Зянона Пазняка, ніяк не ўплываюць на тых, хто ўтрымлівае ўладу. Это ўплывае на агульны стан эканомікі, на стан людзей, спыніць всякія кантакты з Захадам. Гандаль пайшоў у Расію, эканоміка пайшла ў Расію, працуе на расійскі ваенны комплекс. Вот што зрабілі гэтыя санкцыі. Галоўная рэдактарка Хартыі 97 Наталля Радзіна сцвярджае, рэжым разумее толькі мову сілы, а таму, на думку журналісткі, Захаду нельга здымаць абмежаванні, пакуль на волі не апынуцца ўсе палітвязні. Толькі ціск можа прымусіць Лукашенка вызваліць людзей. Ніякія іншыя меры не змогуць нам дапамагчы вызваліць усіх людзей. Наталля Радзіна дадае, на свабодзе маюць быць не толькі палітвязні з афіцыйных спісаў, але і тыя беларусы, сваякі якіх пакуль баяцца звярнуцца да праваабаронцаў, каб распавесці пра палітычны пераслед. Вітаў Ціўчык, Белсат.
Тым часам супраць Эдуарда Бабарыкі распачалі новую крымінальную справу. Палітвязні ўжо другі раз будуць судзіць паводле артыкулу за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Летась у ліпені да 8 гадоў зняволення сыну палітзняволенага Віктара Бабарыкі дадалі яшчэ 2 гады паводле гэтага ж абвінавачання. Тым часам Марыю Калеснікаву нарэшце выпусцілі з памяшкання камернага тыпу ды перавялі назад у атрад да іншых зняволеных. Пра гэта паведаміла ейная сястра Тацяна Хоміч. Праваабаронцы «Вясны» паведамляюць таксама пра пачатак суда над журналістам Ігорам Ільяшом. Мужа нашай каляжанкі Кацярыны Андрэевай пачнуць судзіць 21 лютага ў Менскім гарадскім судзе. Працэс будзе весці Сергей Кацар. Палітвязню інкрымінуюць адразу 2 артыкулы крымінальнага кодексу: дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь і нібыта судзеянне экстрэмісцкай дзейнасці. Пра затрыманне журналіста стала вядома летась у кастрычніку. А цяпер навіны для кіроўцаў. Міністэрства юстыцыі падрыхтавала законапраект, паводле якога пры некаторых парушэннях правілаў дарожнага руху штрафы будуць спісваць з банкаўскіх рахункаў беларусаў. Паводле міністэрства гэта спросціць працэс спагнання штрафаў без афармлення лішніх папераў. Механізм будуць выкарыстоўваць, калі сума штрафу не перавысіць 20 базавых велічынь або 840 рублёў. Пад дзеянне новага закону могуць трапіць парушэнні, зафіксаваныя на камеру фота і відэафіксацыі. З пачатку студзеня еўрапейскія краіны перажываюць выбух грыпу. Найбольш цяжкая сітуацыя ў Румыніі, Італіі і Францыі, аднак і нашыя суседзі Польшча ды Літва б'юць трывогу. Колькасць інфікаваных там перавышае леташнія паказнікі. Тым часам у Беларусі надышоў прагназаваны Мінздароўя рост сезонных захворванняў. Як профільныя ведамствы даюць рады з вірусам, у матэрыяле Насты Печаньковай. Перапоўненыя больніцы і амаль 1000 смерцяў. У суседняй з Беларусю Польшчы бушуе эпідэмія сезоннага грыпу. На фоне крытычнай сітуацыі санітарныя службы разглядаюць увядзенне ковідных абмежаванняў. А што тым часам у нашай краіне? Берегите себя. Такая погода всегда какую-то гадость приносит. Пачатак студзеня. Асіплы Лукашенка, як пазней высвятляецца, хворы на грып, урачыста запускае ў мінскія кватэры артэзіянскую ваду. На сустрэчы з будаўнікамі ён скардзіцца на надвор'е, ды загадвае Міністэрства аховы здароўя зрабіць дадатковыя захады для профілактыкі сезонных захворванняў. Если аккуратно себя не вести, то мы опять попадем в какую-нибудь пандемию и так далее. Поэтому берегите себя, берегите своих детей. А Министерству здравоохранения Наталья Ивановна передайте, чтобы они серьезно проанализировали эпидемситуацию в Беларуси. Ужо праз некалькі дзён у Міністэрстве аховы здароўя паспяшаліся запэўніць, сёлетні эпідэмічны сезон нічым не адрозніваецца ад папярэдняга. Сітуацыя кантраляваная, а колькасць захворванняў на чвэрць ніжэйшая, чым летась. Аднак даручэнні дыктатара ігнараваць не наважыліся і ўвялі шэраг дадатковых профілактычных захадаў. Основное место занимает, безусловно, безопасная организация медицинской помощи в организациях здравоохранения. В первую очередь это в поликлиниках ведение раздельного приема пациентов с соматическими заболеваниями и с признаками острых респираторных инфекций. Таксама на фоне эпідэміі грыпу ў суседніх краінах у ведомстве пастанавілі працягнуць вакцынацыю насельніцтва. Паводле плану Мінздароўя праз працэдуру за ўвесь эпідэмійны сезон мусіць прайсці больш за 2 мільёны асобаў. З іх 1 250 000 беларусаў зрабілі прышчэпкі яшчэ ў канцы лістапада. Беларусь государство предлагает бесплатные российские вакцины. Они не настолько эффективны, как платные, европейские. Они 3-компонентные, они 4, как европейские. В них меньший уровень антигенов, но они лучше, чем ничего. И если нет возможности купить за 100 рублей европейскую вакцину, лучше вакцинироваться бесплатно российской. Але што рабіць, калі ўжо захварэў? Педыятрка Майя Цыркулова раіць заставацца ўдома і прытрымлівацца наступных рэкамендацыяў. Парацетамол, обильное питье, полупостельный режим и больше ничего не надо. Не надо с первых дней там все возможные сиропы, горчичники, бабушкины методы вообще лучше стоит забыть, у них нет никакой доказанной эффективности. Какой-то мерой эффективности обладает мед в облегчении боли в горле, но для гриппа этого сезона не типична боль в горле, катаральные явления будут скорее в форме заложенности носа, отечности, затрудненного носового дыхания.
Найбольш небяспечны вірус грыпу для людзей старэйшых за 65 гадоў і дзяцей. Апошнія паводле Мінздароўя складаюць 60% ад усіх хворых на вострыя рэспіраторныя інфекцыі. Ім неабходна назірацца ў доктара, нават пасля перанесены хваробы, каб перадухіліць магчымыя ускладненні. Настя Печанькова, Белсат. У сталіцы Менчукі сёння маглі назіраць сапраўдны гейзер. Выкід гарачай вады з пашкоджанага трубаправоду адбыўся ў раёне метро «Спартыўнае». Каб зліквідаваць праблему, на месца здарэння выклікалі 2 брыгады менскіх цеплавых сетак. Перабоі з падачай цеплазабеспячэння маглі назірацца на вуліцах Еўфрасініі Полацкай, Прытыцкага, Бельскага, Адоеўскага і каля царквы Еўфрасіні Полацкай. Сканчэнне працяглага шляху сёння краіны Балтыі распачалі выхад з агульнай з Беларуссю і Расіяй энергасістэмы, так званай БРЭЛ, а неўзабаве Латвія, Літва і Эстонія мусяць падлучыцца да агульнаеўрапейскай электрасеткі. Падрабязнасці ў Яна Федаровіча. Краіны Балтыі адлучыліся ад агульнай з Беларуссю і Расіяй энергасістэмы. Мы не маем ніякіх сувязяў з Расіяй, Беларуссю і Калінінградам. Фактычна гэта азначае, што энергасістэма цалкам у нашых руках, мы ёю кіруем. Закономерный процесс и объективно полезный для них процесс. Теперь они уже не будут зависеть от каких-то настроений хозяина Кремля и желания получить сверхприбыли российскими энергетическими монополистами. Пакуль энергетычныя сістэмы Латвіі, Літвы і Эстоніі працуюць аўтаномна, аднак ужо вечарам 9 лютага іх падлучаць да еўрапейскай энергетычнай сістэмы. Хочу всіх запэўніць, што ўсё прадумана, усе сцэнары ўлічаныя. І я не сумняваюся, што працэс сінхранізацыі будзе гладкім. Людзі гэтага не адчуюць ні з рахункаў, ні з нейкіх нязручнасцяў. Раней афіцыйныя асобы ў краінах Балтыі папярэдзілі грамадства пра небяспеку дыверсіяў, звязаных з адлучэннем ад агульнай энергасістэмы з Беларуссю і Расіяй. Краіны Балтыі максімальна падрыхтаваныя, але мы не можам выключаць нейкай правакацыі. Таму латышскія і замежныя органы бяспекі маюць стан павышанай гатоўнасці. Усе нашыя установы і кампаніі, якія адказваюць за электразабеспячэнне, маюць стан павышанай гатоўнасці. Літва ўзмацніла ахову трансфарматарнай падстанцыі электрасувязі з Польшчай, праз якую краіны Балтыі будуць сінхранізавацца з еўрапейскімі сеткамі. У Латвіі і Эстоніі таксама звяртаюць сур'ёзную ўвагу на бяспеку энергетычных аб'ектаў. Мы ўзялі пад дадатковае назіранне аб'екты наземнай інфраструктуры і робім гэта разам з Лігаю абароны Эстоніі, добраахвотнай ваенізаванай арганізацыяй пад кіраўніцтвам Міністэрства абароны. Адлучэнне краінаў Балтыі ад супольнага з Расіяй і Беларуссю электрычнага кола БРЭЛ, якое дзеяла яшчэ з часоў СССР, планавалася даўно. Рыхтаванне вялося з 2009 года, аднак расійскае паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну прыспешыла гэты працэс. Агулам на мадэрнізацыю і рыхтаванне сваіх электрасетак краіны Балтыі вылучылі больш за 1,5 мільярда еўраў. К сожалению, к большому сожалению, и для России, и для Белоруссии они утрачивают еще один рынок сбыта своей, в первую очередь, электрической энергии, и ставится под сомнение дальнейшее функционирование беларускай АЭС. Зрэшты, выглядае, што пытанне, куды дзяваць энергію з БелАЭС, Лукашэнку не надта хвалюе. Наадварот, 16 студзеня ён заклікаў будаваць у нашай краіне яшчэ адную АЭС. Ян Федарович, Белсат. Яшчэ 3 ізраільскіх палонных вярнуліся дадому. Раніцай Хамас перадаў закладнікаў у абмен на 183 палестынскіх зняволеных. Перад тым, як закладнікі вярнуліся ў Ізраіль, баевікі Хамасу вывелі іх на трыбуну. У руках палонных былі таблічкі, як мяркуецца, пасведчанні пра вызваленне. Ізраільцяне, якія чакалі вяртання, былі шакаваныя знясіленым выглядам закладнікаў. Мужчыны прабылі ў палоне 1,5 года. Это ўжо 5-й абмен з пачатку замірэння 19 студзеня. Пераадоленне стрэсу і пазітыўны погляд у будучыню. У Варшаве праходзіць выстава «Два твары мастацтва». Карціны малявалі дзеці і падлеткі з Украіны і Беларусі, якія прайшлі складаны шлях эміграцыі і новых выпрабаванняў. На імпрэзе пабывала і наша здымачная група.
У нас возникла такая идея, потому что все дети приехали с психологическими проблемами. И это дети-подростки, и так сложилось, что в основном родители на подростков не обращают внимания. В основном заняты собой, заняты младшими детьми, а подростки это такое большое количество детей, людей, взрослых, молодежи. Через искусство наши подростки говорили о страхах, радостях, переживаниях своих и мечтах, конечно. И это позволяло им сформировать внутреннюю опору для себя на то, что мир безопасен, и на то, что очень много радости и ярких цветов в каждом дне. Они высказывались в своих картинах на тему 12 смертных грехов. Каждый грех ребята выбирали сами, тот, которым более всего откликается, и на который они могут что-то рассказать. Для меня это такая красочная работа, путь дальше, так сказать, путь вперед, показывание красочного, яркого будущего. Шановне господарство, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Таксама захвочу зазіраць на інтэрнэт-старонку Белсат.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку, а ўжо зараз мы прэзентуем вам некалькі матэрыялаў з нашай інтэрнэт-старонкі Белсат онлайн. Вашай увазе. Ад падаражэння камунальных паслуг да краху эканомікі лукашэнкаўская прапаганда кпіць з краінаў Балтыі ў сувязі з іх адлучэннем ад агульнай з Расіяй і Беларусю энергасістэмы. Гэтак дзяржаўныя медыі Беларусі распавядаюць, што ўлады Літвы, Латвіі і Эстоніі параілі сваім грамадзянам запасціся харчамі і вадою ды наладаваць партатыўныя прылады і акумулятары. Улады Беларусі спадзяваліся пастаўляць краінам Балтыі энергію з атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Літва адмовілася, бо мае сумневы наконт бяспекі БЛС. І калі раней можна было спадзявацца, што пасля змены ўлады ў нашай краіне і паляпшэння стасункаў паміж дзяржавамі дамовіцца пра пастаўкі будзе магчыма, то праз адлучэнне ад беларуска-расейска-энергетычнага кола узнаўлення сувязі будзе вымагаць буйных інвестыцыяў. Украінскі амбасадар асаблівых даручэнняў у справе Беларусі Ігор Кізім пакінуў сваю пасаду. З гэтай нагоды інфармацыйнае агенцтва «Укрінформ» выпусціла з дыпламатам вялікае інтэрв'ю. Нашыя калегі з Белсат.eu прыгледзеліся да найцікавейшых тэзісаў Ігора Кізіма. Галоўны арыенцір для Украіны ў адносінах з Беларусю – гэта беларускі народ, зазначае былы дыпламат. Да таго ж, на думку Ігора Кізіма, Лукашенка баіцца звароту Літвы ў міжнародны крымінальны суд у Газе з просьбай расследаваць злачынствы супраць беларусаў. Калі ў выніку выдадуць ордар на арышт Лукашэнкі, гэта абмяжуе ягоныя магчымасці пакідаць Беларусь. Акрамя гэтага, відавочна, што такі ордар значна паменшыў бы яго шансы на аднаўленне любога дыялогу з дэмакратычным светам, які ён па розных меркаваннях спрабуе зараз аднавіць. Гэтаксама палітык адзначыў, што паляпшэнне беларуска-украінскіх стасункаў пры Лукашэнку не адбудзецца. Быў страх і шок. Гэтак Тацяна Крапінеюш згадвае кантакт з працаўнікамі КДБ. Заўучу Ляхавіцкай гімназіі і фіналістцы конкурсу «Настаўнік года» 2023 давялося з'ехаць з Беларусі праз ціск спецслужбаў. Педагогам зацікавіліся паводле наводкі праўладнай актывісткі Вольгі Бондаравай. Пасля размоваў з працаўнікамі МУС і КДБ пачаліся панічныя атакі, распавяла нашым калегам з Белсат.eu Тацяна Крапіневіч. У іх своеасаблівая манера камунікацыі, такія дыялогі вывераныя, складзеныя, пэўна, вопытнымі псіхолагамі. Ты разумееш, што з табой проста гуляюць, як кот з мышкай. Ты ўсё адно трапляеш у іхную пастку. Я да той размовы думала, ай, ну што тут такога? Вытрымаю, дам ім адпор, але ім немагчыма даць адпор, калі ты ў такім шокавым стане. Калі на жанчыну завялі адміністратыўную справу, яна пакінула Беларусь.
Дзеянні Дональда Трампа вядуць да няпэўнасці і нестабільнасці ў свеце, што выпіхвае пытанне Беларусі з парадку дня. Пра гэта рэдакцыі парталу Belsat.eu распавёў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнай супрацы Валерый Кавалеўскі. Як адзначае Валерый Кавалеўскі, Трамп будзе імкнуцца перагледзець асновы вонкавай палітыкі Злучаных Штатаў, у тым ліку ў дачыненні прасоўвання дэмакратыі і правоў чалавека. Калі на парадку дня будзе анексія Злучанымі Штатамі Грэнландыі ці далучэнне Канады як яшчэ аднаго штату, то праблематыка Беларусі застанецца малазаўважнаю. Тэрытарыяльныя прэтэнзіі Дональда Трампа на Канаду і Грэнландыю пасягаюць на фундаментальны прынцып міжнароднага права пра недатыкальнасць дзяржаўных межаў. А гэткая рыторыка робіць дзеянні Пуціна супраць суседніх краінаў не такімі ўжо злачыннымі, адзначае Валерый Кавалеўскі. І на гэтым ставім кропку ў нашым суботнім выданні. Дзякую за ўвагу. З вамі быў Віталь Бабін. Да сустрэчы на Белсаце.